Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Всем добрый вечер. Добрый вечер, Иван. Давно не сустракались. Хотел бы сказать, что приемно тебе бачить. Але. Ёсць нейкае але. Ёсць але, потому что долгий час мы не бачыліся. Нават, я спадзяюся, ты пагрэўся летом. Я пагрэўся і на холадзе пабыў, і пагрэўся. Пагрэўся не так давно зусім, я ў верасні пагрэўся. Ну, гэта бачна. Ну, так, лёгенькі такі загар. Можешь себе дозволить. Могу. Ну, ты ведаешь, что по прогнозам синоптиков, гэтая зима будет самой холодной за апошнія 100 год. Ну, я не ведаю, ці даваць ім веры, вось у чым справа. Нас амаль што кожны год пужаюць, да, самай холоднай зімой. Ну, паглядзім, што будзе. Ну, вось самыя нізкія тэмпературы будуць у студзені і лютым, а пацяплее толькі ў красавіку. Ну, таму самы час... Ну, спрачацца і прыз уключаць не будзем? Не будзем. Але купіць білеты куды-небудзь у цёплую краіну ўжо можна. Грыбная ліхаманка захапіла літаральна ўсіх. У сацыяльных сетках людзі дзеляцца сваей здабычай, і толькі ў Віцебскай вобласці 50 чалавек адправіліся збіраць грыбы і згубіліся ў лесе. Трох пажылых яшчэ шукаюць. Небяспечная рэч вось гэтыя грыбы, таму што нават 7 чалавек толькі ў нашай вобласці атруціліся. І я ўжо не кажу пра тых, хто бачыў галюцынацыі. Вось адкажы, калі ласка, ты, дарэчы, нават не захапляешся вось гэтым ціхім паляваннем? Захапляюся, конечно. Захапляешься? Захапляюся. Я добра разбіраюся ў грыбах, але ўсё роўна і парада ўсім, калі ёсць нейкія сумневы, ці нармальны гэты грыб, ці не, лепш яго проста з сабой не браць. Ну, я вось выключна такім карыстаюся правілам. Таму што той, хто пойдзе за табой, яго возьме і ўсё. І больш не будзе прыходзіць на гэтую палянку. Яна трапляе ў гэтую статыстыку адразу. Жудасны ты чалавек. Вось наступная навіна, яна добрая, на мне больш падабаецца. Пенсіянер з Віцебска прыручыў варону. Пра гэта паведамляе партал Віцебіч. Іх сяброўства завязалася яшчэ ў пачатку лета. Параненая варона спрабавала ўзляцець, але не змагла, і тады мужчына забраў яе дамой, вылечыў, назваў Карлуша. Яна снедае і абедае па раскладзе, вечарам разам ходзіш шпацыраваць. На шпацыр. Ну, вось так. Ну, і я дакладна ведаю пра тое, што падчас сумеснага шпацыру можа быць сумна. І што рабіць? І каб не было сумна, трэба нешта ўзяць з сабой, каб было яшчэ і смачна. А ў нас ёсць парада. Я разумею, пра што ты кажаш. Бісквітныя рулеты «Маміта», пірожны «Сноу Макс» ад кандытарскай фабрыкі «Відзьба». Кожны густ па-свойму асаблівы, таму трэба папробаваць. Будзем частавацца «Мамітай». Мы не, але нашы тэлегледачы... Так. Добра. Ну, гэта ж у нас пачатак сезона, пачатак новага, скажем, такога года. У нас свой Новы год. Учора быў яўрэйскі Новы год. І ты кажаш, у нас... Не, я кажу пра новы культурны год, пачынаюцца новыя сезоны, а непасрэдна сёння у нас гаворка, гэта тэатр, але не проста тэатр, а чалавек, які ў гэтым... Чалавек-тэатр? Так, чалавек-тэатр, які працуе ўжо 26 год у нашым тэатры, і да таго ж у яго юбілей. Мы зараз не скажем, да? Ну, юбілей не 26. Але літаральна праз некалькі секунд, я думаю, нашы тэлегледачы яго пабачаць і адразу пазнаюць гэтага чалавека. І таму телеканал «Витебск», мы пачинаем. Бисквитный рулет «Мамита» и пирожные «Сноу Макс» с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. І як мы ўжо з Іваном папярэдзілі вас, так заінтрыгавалі крыху. Сёння ў нас у гасцях Юрай Сцвірка, артыст, вядучы майстар сцэны Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа, які літаральна... Пачакайце, Юрай Станіславович. Ненавіта, хацеў сказаць так. Ненавіта. Літаральна праз некалькі дзён будзе святкаваць свой такі першы, вялікі, прыгожы юбілей. Прыемна, што казаць, што дажыў. Што дажыў.
Юрій Броніславович, одразу таке питання. Хто цікавиться нашим театром, так, і може навідує ще і сайт, там є вельми цікава така інформація про Что там вас. такого про меня есть, цікаво, Ну, вот, расскажите. а вы не Я а вы не редкий глядели гость ж? у интернете. редкий гость у Редкий інтернеті. гость. Мне вельми Так ось. цікаво, что там пишут. Так що пишуть? Розумієте, що країна у свій час згубила видатного дипломованого агронома. Что так и написано? Ну, який у 91-му годі на конкурсній основі прийшов і трапив у наш знакомитий цудовний театр. Як так сталося? Цікаво, цікаво. Тут трошки є такий роздум невеличкий. Ці згубила яна гэтага спецыяліста все ж таки? Може, яна набыла артиста? І як би все адбылося насамрэч, калі б я закапаў гэты талент куды-небудзь, зараў яго як вучоны аграном, і што пазышло? Ці не ўзышло увогуле, і як бы маё жыццё было не было, калі б я не стаў артыстам і менавіта ў Віцебску не сфарміраваўся як творчая асоба, як ты лічыш, Сяржык. Заараў бы я сябе, маю на увазе не літаральна, а свой талент. Заараў бы, кажуць, не закопвай тое, што маеш. Не закопвай. Дык можа я ўсё ж такі мяне падштурхнула. Ну, калі у вас няма лёс сумневу, падштурхнуў. калі у вас няма сумневу, дык значыць вы Зараз няма. Вы абралі свой А мне верны маці шлях. казала: Юрачак, сыночак, не ідзі ты туды і туды, а ідзі ты туды і туды, бо ты з вёскі, хто цябе возьме? Я кажу: мама, я хочу туды, туды. Не, сыночак, ідзі туды, туды. Ты механіку не ведаеш, ідзі в аграному. Ну, это маці, я яе паслухаў. Ну, канешне. Так, а гэтыя веды, яны вось неяк атрымалі, вось, напрыклад, на тэатральнай пляцоўцы? Атрымалі веды, я табе скажу, калі я прыйшоў у тэатр, усе да мяне падыходзілі і пыталіся: паслухай, калі ласка, такая рэч, я на дачы тут бульбу пасадзіў, што трэба? Кажу: Ну, не так. ведаю. Як ты не ведаеш, ты ж вучыўся. І гадоў 5 да мяне ніяк не маглі прызвычаіцца, што я ўсё ж такі калега. І была такая нават рэч, што мяне ў тэатры лічылі аграномам, там, дзе я вучыўся артыстам. Артыстам. Все наоборот. Ну, зараз Я так ужо разумею, што ў не сельскагаспадарчай акадэміі вы заўжды былі на сцэне. так. Больш, чым у полі. Абсолютно. Не, у полі я быў, калі жыў з маці. Ага. Яшчэ вучыўся ў школе і вучыўся ў акадэміі, часта да маці прыязджаў, і я з поля не вылазіў. Танцы, там дыскатэкі, так і все далей. Я араў, я сеяў, я капаў, і вёска яна патрабуе шмат працы. Ты сам не вясковы чалавек, не? Не, віцебскі, Ну, бульбу карэнны. капаў. Бульбу капаў. Рыдлёўку ў руках трымаў. Зусім нядаўна. Вось, таму я, калі працаваў, бывала з маці, там гною трэба пакідаць вазоў 15. Мяне былі рукі ў мазалях, зараз мазалёў няма. Ну, не важно. Няма чаго кідаць, так? Ну, таму, ну, ўсё ж таки я прайшоў гэта ўсё. Я Ну, вясковы конечно, чалавек, абсалютна вясковы чалавек. Ну гэта мы А разумеем. мяне цягнула да сцэны. І вось на гэтым шляху, калі вы вучыліся у вашы студэнцкія годы, вас адпраўлялі, як раней казалі, на картошку, на Абсалютна. нейкія... Я і буракі на рваў. нейкія... Кармовую, не цукру, не цукровую, Я таксама. кармовую. Ага. Я так само. Я рваў буракі, ці рабіў, І лён. і кідаў іх на прычэп, і вельмі валіла спіна. Але я тады быў малады, я на это не зважаў. Все прайшоў, все. Я да працы чалавек звычайны. Ну і добра, Юрій Броніславович, тады звяртаемся Да творчасці больш? да тэатра. тэатра. Глядзіце, чаму вось менавіта тэатр імя Якуба Коласа? Ці вы спрабавалі кудысьці яшчэ, напрыклад, у Менскі? Там, Справа такая, Купалаўскі? калі я скончыў школу, узнікла пытанне, дзе, куды і як. Ну, маці, зразумела. Але мой класны кіраўнік дала мне газету «Знамя юнасці», там, дзе былі умовы ў тэатральны інстытут. І я ў школе яшчэ тады добра выступаў. І я туды намерыўся паступаць, ехаць. Так атрымалася, што мяне маці перабіла, угаварыла. І вось, калі я вучыўся ў акадэміі, пасля войска, тады войску 2 гады я служыў, мяне сябры падманам завезлі ў Мінск. І кажуць: ну, Юрак, пракосімся ў метро. Юра. Ну, там да сяброў паедзем. Яны мяне адразу вывелі да інстытута. Я там быў. І як быццам бы ўсё добра, і ўзнікла пытанне, што можна было нейкім чынам перавясціся з акадэміі ў інстытут. І мой кіраўнік тэатра студыі кажа: ты спакойна вучыся, скончваеш акадэмію, атрымліваеш дыплом, і мы цябе тады завязем вось да вашага пытання
менавіта ў Віцебск. Во як. І пакажемся там. Калі ты чаго варты, тады тебе возьмут. Згодны ты з такой пастановай пытання ці не? Я чалавек трохі такі Але ўсё ж такі ў лянівы. Віцебск непасрэдна. Ну, таму што з Віцебскам былі, сяжу, тады стасункі, разумееш, стасункі былі нейкім чынам. З Мінскам не было. К чаму я гэта кажу? А калі б я пасля школы адразу паступіў у тэатральны інстытут, можа б я застаўся ў Мінску? Можа. Я ж нарадзіўся ў вёсцы Язвіны Капыльскага раёна Мінскай вобласці. Я ж сюды прыехаў, а жыў на Міншчыне ўвесь час. Там жа радзіма Мінск, а да Мінска электрычкай гадзіна ехаць ад Столбцаў. Так можа б я быў бы зараз у Купалаўскім? Ну, мабыць, і былі, але... А чаму? Я не шкадую, што Але я тут. Віцебск Я не баў шкадую. выдатнага артыста. Я не шкадую, што я тут. Таму мае лепшыя ролі адбылі, і дзякуй Богу, што яны адбыліся. Я, калі толькі пачаў у тэатры нешта рабіць, быў мала заняты, мяне не вельмі займалі. Але зараз, калі я дажыў да такога ўзросту, я для сябе так лічу, мае ролі мяне дагналі. Мусіць, яны селі на коня, узялі пугу, мяне дагналі. Так вось, Я сыграў гэтыя ролі. калі вы сказалі лепшыя ролі, якія яны? Ну, вось так Лепшыя банальна, ролі- але лепшыя ролі. якія? Макбет адразу. Макбет адразу. Трагічная роль. Таму што ўсе прывыклі Цвірка, ён такі жартаўлівы, ён такі смяшлівы, і што яму яшчэ такога камічны такі артыст. І раптам глыбокая трагедыйная роля сусветнага маштабу. Мяне паверыў рэжысёр. А як важна, калі ў цябе вераць. А была крыўда, Калі цябе калі... бачаць, якая крыўда? Ну, вось такая, што вам заўжды нейкія ролі камічныя, да? Такой крыўды не было. Была толькі крыўда, чаму мяне не займаюць у вялікіх ролях. Чаму я заўсёды ў загадзе гляджу сябе знізу, а вочы ўверх не падымаюцца, таму што ў версе мяне няма. Там не Цвірка, там іншыя. Іванова, Пятров, а Цвірка ўнізе. Ён або ў масоўцы, альбо ў эпізодзе. Я думаю, ну калі ж ужо нарэк, я потым прызвычаіўся, ці кажуць, звыкся, што я заўсёды ўнізе. І раптам я Макбет, там недзе высока. Мяне закружылася голова. А вы нават не ведалі, пакуль вас не прызначылі на Абсалютна, гэтую мяне ролю? папярэдзілі толькі Вы бачылі сябе ў спісу і нават не размаўлялі з рэжысёрам? Не, ён мяне да сябе запрасіў у кабінет і кажа, Юрась, як ты лічыш, калі я табе прапаную ролю Макбета? Што ты скажаш? Я не меў. Я не мог нічого сказаць. Мне вочы на лоб полезлі, і я думаю, як? Я? Макбет? А не было такога, раптам не атрымаецца, а раптам вось не спраўдзіцца Я такі чалавек, калі мне даюць, я бяру. Я такі чалавек. Калі мне даюць, я бяру, а потым думаю. Што я ўзяў? Пацягну я ці не? Мне такая звычка. Мне даюць, я бяру, думаю, на што ты бярэш? А можа ты з гэтым, ну, як кажуць, не здолееш? Я ўзяў, а потым думаў. Мне рэжысёр казаў, я рабіў. Вось у чым справа. Калі мне кажуць нешта, я спрабую гэта зрабіць, ну, як ад мяне гэтага патрабуюць і хочуць. І мне рэжысёр сказаў, што дзякуй табе вялікі, Юрась, што ты ў мяне паверыў, і ты мяне пачуў. Гэта слова Анісенкі. Менавіта пачуў. А як важна, калі мы гаворым паміж сабою і не чуем сябе. Ну, так все у нас добра, мы размаўляем, але не чуем. Ты мяне не чуеш, я тебе не чую. А я вас чую цудоўна. Ён зразумеў, што я ведаю, чаго ён ад мяне хоча, я то і раблю. Мне это было прыемна. Ну, у нас рознае бывало, это ж творчы працэс. Але самае галоўнае, што ніхто не ткне ў мяне пальцам і скажа, што это там нейкі правал. Добра, а публіка, Разумееце? якая ведае вас вось па такім жартаўлівым так. нейкім вобразам, потым пасля спектакля вы ж чулі водгукі. Конечно. Ну і што, не здзіўляліся? Як гэта? Жанчыны падыходзілі, казалі, ну ведзі, што я цяпер ноч не засну, спаць не буду. А адзін знаёмы казаў, яго жонка наконт ўчапілася спектакля? яму ў руку і не адпускала 1,5 гадзіны, пакуль ішло дзеянне. Страшна было. Калі асабліва я там раблю гэта пад нож. Разумееце, зараз я это не паўтару, таму што ўсё ж такі студыя, это інша. Але я тады, калі... Мяне нават фотокарткі ёсць, дзе я Макбет, я не падобны на сябе. Зараз я Грым Цвірка такі, сяджу, ці гэта- мяне твар нейкі робіцца другі, мяне вочы другія, мяне вобраз мяняе, ён мяне пераварочвае, я гляджу на сябе, это я не я. Я сябе не пазнаю. Ідзе перавасабленне. І гледачу быў, і глядач сядзіць у зале. І я адчуваю, што ён трошкі ў гэтай атмасферы, і
Что вы от меня Ну, вы хочете? нават Мне і что зараз такое? кажаце, мне Знаете, становіцца крыху ужо так жудасна. Энергетика. Жудасна, да? Потому что студия энергетика трошки другая, а коли там еще атмосфера, там музыка, там все, и я там, як жить, что робить? Сержок, ты разумеешь? Тихо, не хвалюйся, Крыласка. Я Голос уже... інше робиться. Меня вот же робятся другие шаленые, разумеете? Это не значит, что я там некое там почну и так далее резать. Але я у гэтым, я гэтым живу. И я, коли рыхтуюся до спектакля, я годинки 1,5-2, а то и 3. Я недзе хаджу, я недзе кружу, я недзе за кулисами. И ко мне никто не бачыў. Коли мы были у Херсоне на фестивале, я зашел в лес. Я по тым лесе ходил, я один у лесе там ходил, 1, 2, 3, я настроивал себе, разумеете? Там... Ідзе такое поглыбление. Сержок, может, я много говорю, ты ведь не перебивай. Не, все добре. Головне там, каб у лісі нікого не... Да и не было никого, кроме того, кто меня снимал на фотоаппарат. Потому что нас, бывало, обстрыхали на фотоаппарат, а потом здымки такие в фойе вывешивали, як артист працую над образом. И вот я это все роблю, працую там кругом ялины, кругом песок, кругом лес. Раптом відчуваю, що ніхто ще побач есть. Я тихенько в очі переводжу, а там эта девчина, яка займається фотографуванням, і на тихенько так про схалінку. Шчок. І сказав, я думаю, ну хай працує, не буду випереджувати. З гэтай дзяўчыны зараз усё добра? Конечно. А гэтыя фотаздымкі дзе знаходзяцца? Ёсць, яны ў тэатры. Яны ў тэатры. Ёсць, там шмат. У нашым тэатры можна паглядзець. Конечно. Ну, До речі, пробачте, звонят. Може, я больше Не, я говорю, просто что думаю, работаете? видите, Ну, у нас просто есть якраз уривок со спектакля. З Макбета. З Макбет. Коли ласка. З Макбет. Але не на театральній сцені, а у Здравньова. А, Ось, тому это давайте ми зараз поглядім, каб Коли просто, ласка. так, калі хто не бачив, і вже будемо далі працягвати нашу розмову. Поглядім уривочок со спектакля Макбет. Калі б за грэх, што зробіш на зямлі, трымалі б мы адказ толькі прад Бога. Перад асобай страшнага суда я б не вагаўся. Але пакаранне нас даганяе тут. Ты кінеш камень, а ён ляціць назад і б'е па лбе табе ж. Король сваякі госць. Я за яго павінен жыццё сваё аддаць. А я хачу забіць. Таго, хто справядлівы, чысты, мудры. Что мне робить, коли покличуть трупы всех нас до отплаты? Что скажу? Ну, вось кавалачак мы паглядзелі з Макбет. І адразу пытанне, гэта не тэатральная пляцоўка? Не. Гэта наша Здраўнёва на вольным паветры. Я думаю, што гэта складана. Все ж таки так, ці наадварот, вось гэты кантакт з прыродай на зямлі, а не на дошках. слово. Там еще есть момент, спектакль начинается с того, что я на самом узвышший, там, где сам будынок гэтай дачы, и там есть такая башня на самом версии. И нас туды пустили, мяне рэжысёр туды загнал и кажа, крычы адтуль на ўсё наваколле. А я панічна баюся вышыні. Ой, как мой калега. Я нават помню у вёсцы, калі на дах лазіў там трошки нешта зрабіць, мяне ўсё дрыжэла. А тут такая вышыня, я павінен упэўнена крычаць: перамаглі, тое сёе. А я ўсё это крычу, у мяне коленки дрыжаць. Я сябе это ўсё
пераадольваў, потым глядач вакол, як на арэне. І ты павінен... Калізей і так, такі. І так, абсалютна, і так. Потым на паветры перасыхае горла. Цяжка гаварыць. Але на гэта ўсё не зважаеш. Калі ты напоўнены, нават калі будзе за бортом мінус 20, сябе пара валіць. А з мяне пара валіла, таму што мне было горача. Я ўнутры быў разагрэты, як той чыгун, як кацёл. І цяжка, і прыемна. І зараз гледачы ўспамінаюць гэты менавіта спектакль і кажуць, шкада, што вот ён быў адзін. Ну, гэта была прэм'ера, і Хацелася больш не будзе Ну, на жаль, не адкрытым атрымалася больш. Чаму не ведаю? Вось гэты вопыт просто можа сапраўды больш зацікавіць людзей і добрая такая рэклама тэатра, напрыклад, для моладзі, так? Конечно. Які там ужо недзе не ў тэатры, бо больш всё, ну не толькі ў інтэрнэце, Ну, такі перформанс атрымліваецца, нешта І калі такое. спектаклі, напрыклад, там, ну, 2 разы на год, там так, увосень ці вясной рабіць вось недзе ў горадзе, не Але не абавязкова. ўсе спектаклі падаюць. Не ўсе. Конечно. Але Навідаваць але цікавая ідэя. такога накірунку. Калі там ёсць, як кажуць, моладзь сучасная, драйв, калі ёсць энергетыка, эмоцыя. Я вам яшчэ хочу сказаць, што спектакль пачынаўся не з гэтага, што я там стаю і мяне каленкі дрыжаць. А там ёсць такі ельнічак і алея, калі вы былі. І там, калі ідзеш, нават улетку цемнавата. А калі ідзеш ноччу, 11, напрыклад, гадзін. Это зараз утульная студыя, ўсё добра. А калі ідзеш у гэтым ельніку, вы сабе толькі ўявіць. І раду... Ну, конечно, вы ж у вобразе. Мы ж памятаем, як вы па лесе Там, ходзіце. да, людзі хрысціліся. А калі нехта на бярозе вісіць, крычыць, і павесіўся, і так далей. Это таксама перформанс. Ці бяжыць маладая дзяўчына, крычыць, памажыце, ратуйце. Это все такі антураж, атмасфера. І потім я вже виходжу і кричу там. І так далей. Это вельмі цікаво было. Ось трагедыя у вас атрымалася, аднак. Ну, глядзіце, Гэта ж ёсць трагедыя, это ж трагедыя, это ж Шекспір. Гэта драматычная роля, але ж вы задзейнічаны таксама і ў дзіцячых спектаклях. О, дзяцей. колькі я перайграў. Вось, наколькі вось дзіцячыя спектаклі вам цікавыя? Во. Чым цікава? Аўдыторыя, ну, дзетак, яна ж даволі складаная. Яны, калі ім цікава глядзяць, калі ім не цікава. Пачынаюць шуршаць. Конечно. А ёсць цікавыя спектаклі, калі насыкаюць. Так ці не? Калі наперажываюць. Кажуць, не слухай яго, ён такі, ён такі, ён такі. Ці ён хорошы, наадварот, ён добры. Калі я іграю, напрыклад, дзікага кабанчыка, якого к мамай быў, яны перажываюць. Ліса кажа, гэта мне, гэта мне, гэта мне. А я кажу, а мне. А яны перажываюць, ну дай яму што-небудзь, жадзіна. Яны за мяне перажываюць і так далей. Дзеці, яны вельмі далікатныя, яны перажываюць. І для дзяцей працаваць мне вельмі прыемна. І вельмі добра, што мне шмат дзіцячых роляў давялося. Я быў свінёй, я быў і кабаном, і дзікім кабаном, і сойскім кабаном. І я быў, нават зараз узгадаць не магу. Карацей кажучы, шмат перайграў такіх... Ну, вы ведаеце, у нас не часта у гэтым прызнаюцца людзі тут. Ну, вось тое, што вы зараз назвалі. А я вам скажу, мне саромецца няма чаго. Моя прафесія такая. Калі ты ўсё сваё жыццё здолееш быць такім наіўным, дзіцячым у такім сэнсе, то ты больш у прафесіі зможаш нешта зрабіць. А ў мяне такі характар, мяне маці выхоўвала, мяне бацькі не было. І ў мяне шмат эмоцый. І я такі чалавек, я калі сердаваць, я сярдую, калі плакаць, я плачу. Я не саромеюся слёз. У мяне ёсць спектаклі, дзе даводзіцца плакаць. Мы ігралі Ромео і Джульетта, я там іграў Альца Лоренца. І Беляковіч тады яшчэ быў жывы, і вельмі да мяне добра ставіўся і кажа, тут так, тут так. І дайшло да фінала спектакля, калі і Ромео і Джульетта, і Альцец Лоренца перажывае, што я вінаваты і так далей. Я кажу, як мне іграць гэта? А мне проста кажа, плач. Гэта зразумела, а як заплакаць? І я кожны спектакль плачу, з мяне цякуць слёзы, мяне ўсё пераварочваецца. Ну як я гэта раблю, мне цяжка сказаць. Але я гэта раблю.
мяне цякуць слёзы. У акцёра ўжо нават ёсць нейкія тэхнікі, каб зрабіць слёзы. Вось мне цікава заўжды так, гэта выключна магчыма тэхнічны момант, ці ўсё ж такі гэта эмоцыі. Не. Ну, у кожнага па-свойму, Я пэўна. пропускаю, ну, можа, нейкі сакрэт трошки адкрыю для вас і для гледача. Я пропускаю праз сябе. Я нешта такое вспоминаю, што мне балюча, чаго я перажываю, і слёзы цякуць самі. Я не саромеюся плакаць. Я на сцэне плакаў. І зараз, калі мы будзем іграць Ромео і Джульетта, я буду зноў плакаць. Таму што так патрабаваў рэжысёр, і так выбудавана роля. Я не саромеюся тых слёз. У нашай прафесіі гэта трэба рабіць. І гэтую дзіцячасць гэтую трэба захоўваць. Калі больш ты ў душы дзіцё, хоць табе 60 гадоў і 100 гадоў, але калі ты ўспрымаеш гэты свет ва ўсіх яго фарбах, тым табе на сцэне лягчэй. Это моя думка. Это моя думка такая. Можа, я не браў. А вось Тады папраўце мяне. глядзіце, для дзяцей у спектаклях гралі ў тэатры, так? А дома, вось бацька акцёр, Так. дома для сваіх дзяцей ладзілі нейкія спектаклі? Калі быў мой сын маленькі, я перад ім танцаваў. А я ему репетировал, тогда я репетировал спектакль «Любовь по переписке». Я там играл, до речі, головную роль чоловіка, якому за 40, він ще не женатий. Він шукає собі сподорожницю життя. А він сам по професії фольклорист, шукає неякі дитячі такі приказки, примовки, там, покажи, козеленька, там, як гэтыя скачуть, бошка, гречка, выкинь человечка, там, и так далее. Я там все робил для сына маленького, а он на меня глядел и так усмехался мне, потом засынал. Я колыханку спевал, репетировал, ролил. А зараз, калі сын падрос ужо, гэта ўсё наадварот адбываецца? Зараз по-іншаму. Па-іншаму. Складана это зараз. Складана. Зараз ён кажа: о, бачыш, табе гледачы ведаюць, там табе апладзіруюць, там і так далее. Уже трошки па-іншаму, у мяне ўжо дарослы. Ну, а ёсць ролі, ну, вось, дзіцячай, зразумела, і камедыйныя, і драматычныя, ёсць ролі, ад якіх вы можете адмовіцца. Не можете, а, ну, скажем, унутры у вас нейкай супярэчлівы такой, што я, ну, гэта не маё. Бывае. І зусім, і хай яна галоўная. Бывае. І вы ведаеце, што яна, можа, і зорная ў нейкім плане. Але вось, не Тады буду і ўсё. галоўнае знайсці паразуменне з рэжысёрам. А, напрыклад, што за Вось роля? сабе зразумець. Як знайсці? Што Вось за вам ролі? кажуць, заўтра трэба сыграць Ромео. І О! вы, ну, я магу... Я сыграю, але ж як я буду Ромео тады? Ну, а які? Трошки смешно Добры буде. з вопытам. Ён будзе, Трошки смешна. він будзе, правильно кажа Сержу, він будзе трошки смешны. Трошки, так? Ну, Макбета я сыграў, таму што я прайшоў гэты працэс ад пачатку і да фінала. А тут вы мне зараз прапануеце Я сыграць нічога не адразу. прапаную. Ну, кажа, напрыклад, Напрыклад, уяві так. сабе, што вот табе заўтра іграць, і што я буду ноч не спаць, перажываць, і што я сыграю. Не, конечно, я нешта сыграю. А ці будзе гэта так? Разумееце, цяжка адразу сыграць нешта. Гэта трэба нажыць. А нажыць адразу вельмі цяжка. Гэта павінен прайсці час. Павінна прайсці асэнсаванне. Што я раблю, дзеля чаго я раблю. Трэба, каб тэкст уклаўся ў цябе ў галаве. Таму што адразу ты яго вывучыш. Я аднойчы так вывучыў. Мы працавалі над кракаўскім студэнтам, вось фотокартка. І там я вывучыў тэкст. Вось пакажыце гледачу, калі ласка. Вось гэта ўрывак з кракаўскага студэнта. Я вывучыў тэкст. Я прыйшоў на сцэну, і я разумею, што я нічога не помню. А чаму? Нема мізансцэны. Яшчэ ўсё не выбудавана. А ў нас, у артыстаў, ёсць яшчэ і фізічная памяць. Рука туды, нога туды, а пайшоў тэкст і так далей. І таму у мяне тэкст адразу весь вылецеў. І вельмі цяжка бывае, трэба сыграць нейкая такая сітуацыя, што вот трэба сыграць увод за 2-3 дні. Для мяне гэта самае цяжкае. Я не люблю увод. А самае страшэннае, гэта калі вось белы ліст, кажуць акцёры, калі сапраўды забываеш тэкст, таму што вывучыў, ну ўсё добра, выходзіш на сцэну, і гэта самае страшэннае. Нічога не помніш.
И стоишь таким, усмехаешься. І чекаєш від партнера Такий нечто. хороший, добрый. И партнер глядит, кажет тебе так, ну ты будешь что-нибудь сказать мне? А я ничего не помню. Добре, не можу глядите, вспомнити. І а ніхто ось- не допоможе. Ось ви кажете, наприклад, у Ромео і Джульєтті режисер вам каже, тут плакать, Плачу, так? все. Ну, зрозуміло, що режисер керує, так? Гэта ён бачыць так, Конечно, спектакль. конечно. Але, Його вибудовує. але глядзіце, ці можаце вы пераканаць рэжысёра і ці ёсць нейкія моманты, калі вы адчуваеце, што тут трэба, напрыклад, не смяяцца, ну, а рабіць нешта іншую эмоцыю нейкую паказаць. Можете пераканаць рэжысёра, што тут вось трэба рабіць так? Трэба зрабіць. І Трэба паказаць. зрабіць, каб ён убачыў. І ён тады паглядзіць і скажа, добра гэта ці не? Задавальняе яго ці і скажа, не, мусіць, ты не ў той бок пайшоў, давай вернемся да таго і так далей. Але яму трэба гэта паказаць. Калі нешта будзеш яму тлумачыць, можна і не запэўніць, не пераўпэўніць рэжысёра, што это менавіта так. А калі ты пакажаш і ну бачыш, што ты хочаш, што ты хацеў, ён ты скажа, ну, можа быць, толькі не пераігрывай. Ну, такое бывае, як кажуць, эмоцыі. Толькі не пераігрывай. Толькі не перайгрывай. Глядзіце, у нас мы паглядзелі зараз уже урывачак са спектакля «Макбет». І у нас ёсць, я вось зараз так крыху разграбу фотаздымачка, да якіх мы Вот іх зараз альбомів звернемся. много, але І вось глядзіце, возьмем у нас гэтыя. ёсць доктар філасофіі. Доктар філасофіі яшчэ ёсць Дзе урывачак. А, вот, до речі, У нас есть это же урывочек. афиша моего бенефисного Так, спектакля. вот. А мы же забыли сказать, что у меня бенефис у Сераду. Мы скажем. Уважаемые глядачи, приходьте Коли на мой ласка. бенефис, коли ласка. Это не жизнь, что это такая реклама, самореклама, але я буду вас бачить, я вельми рады буду вас бачить. Приходьте. Так, ось 27 верасня о середа. 19 гадзіне Середа. серада доктар філасофіі можете прыходзіць з кветкамі, з падарункамі Ой, ну і кветки уже. Может, віншаваць. кветки дорогие уже, можно на кветки не, а только приходите. Можно Вот. без кветок. Добра, давайте адразу яшчэ, ну, кажам, не рэклама, але пакажам урывачак са спектакля доктар філасофіі. Коли ласка. А ты ему сказала, яких ён бед натворил? Живо-то, ён же дитя. Дитя, а повинен ведать. Где ты там? А, вот. Ну что, Пепик, унучек мой, послухай, что тебе скажу. Ну, добра, ты народился. Это твоя приватная справа. І в тое ніхто не має права вмешиваться. Але і ти не маєш права вмешиваться в приватні справи моєї сім'ї. Ну, який в тебе животик, а? Тьфу, а не животик. А ти, не мигнувши оком, проглянув 470 кілометрів трансбалканської чыгунки. 4 виядуки, 7 туннелів. Да ти хоч ведаєш, що це такое? Ферштейн ізду. Ферштейн чи не ферштейн, не все одно. Нехай тільки слухаю. Ну, добре, ось, до прикладу, ти подрастеш. Подрастеш і станеш нягодником. Будешь махлярить, выписывать фальшивые вексели. Дык гэта, браце, калі подрастешь. А ты взял, ты народился их фальсификат. И калі ты с такой поры почал махлярить, чим же ты скончишь? Что с тебе будет, калі ты вырастешь? Чему ты выбрал менавіта мое прозвище? Различиваешь на спадщину. Не будет тебе спадщины. Долю тебе, а не спадщину. Живо-то, ти так говориш, нібито дитя тебе розуміє. Каб не говорил пасля, что ему не казали. Да и полегчало мне, что я сам ему правду в очи сказал. А где ты, Клара? Что она говорит? Нічого не говорить, плаче. Покликать її. Благая, что ты скажешь? Принять прими.
Тоді як мага холодней. Побачив Пепіка, заплакав. Заплакал я с гора. Иди, Мара, иди. Шановні телеглядачі, нагадуємо вам, що у ефірі телекав'ярні «Вечірній Віцебськ» і у гостях у нас Юрась Цвірка. Знову Юрась нікуди не ушел. Так, Юрась Цвірка, Сяджу. який заінтригував, покуль у нас ішов уривок зі спектакля «Доктор філософії», Юрась нам з Іваном у всій здимочній групі таку інтригу зладзив, що нейкую історію з дитинства Абсолютно. хоче розповісти. Ми не ведаємо, як і ви, тому, Юрась, Тому, коли ласка, хочу так, вам що сказати, за історія? у чим справа? Творчість йшла за мною. Не я за творчістю, а творчість мене знаходила. І завжди питаються, ось ти артист, ти вже працюєш артистом. З чого все почалося? А почалося все дивним чином. У 4 роки з Нясвіжа, я тоді жив у Нясвіжському районі, вёска Млинці, пригожа вёска, пригожий район, пригожий город. Приїхав до нас дядуля Мороз. І вся вёска, всі дітки рихтували вершики, а кроме одного хлопчика, це мене. Я вельми боявся сцени, панічно просто боявся. Я боявся виходити, що там більше нечто казати. А мене бабуня, менавіта бабуня. Коли я казав на її бабуля, вона мене біла тоді по пальцях. Кажи по-польську, бабуня. І табуретку так само бувало вибивала з ног. Я розказував їй на табуретці вершик. Вона мене примушала вчити 2 вершики. Перший вершик «Я павук-крижовик», а другий вершик «Я селянская корова, прошу слова, дайте слово». Я вучив перший вершик, тому що він був коротейший. І ось я сиджу на печі, за окном это завея, завіруха, все замяло, а я вучу «Я павук-крижовик, я павук, я не могу вивчити цей вершик». А этот дядуля вже хутко приїде. А всі вивчили, і всі на мене пальцями тискають. А, ми вивчили, ти не ведаєш, ти не ведаєш. Приїхав Дед Мороз. Усіх цей вершик йому розказав, а кроме одного хлопчика, це мене. Я не йду на сцену. І мені бабуня на сцену вигнала ореховою палкою. Супроть палки аргументы, конечно, у меня были вельми мизерные. Тяжкий шлях до А мистецтва. то я про що й кажу. І болючий, Інтрига. болючий. І болючий, менавіто так. І я вийшов на эту сцену. І я нічого не розказав Деду Морозу. Мені не треба було этой цукерки. І я плакав, а мене все тицкали пальцами, що я нічого не веду і не можу. І ось тоді я задумався, як так. Пройшли годи, пройшло шмат гадоў, мінуў час, і тыя мае дзеці, якія гэта ўсё ведалі, потым не маглі на гэту сцэну. А гэтая сцэна для мяне стала жыццём, і я на гэтай сцэне цяпер працую. Вось у мяне такі адбыўся, як сказаць, перавярнулася нешта. Вось такім чынам, нейкім чынам творчасць мяне. Вот чаму так? Вы можете знайсці адказ на Конечно. такое? Я вам могу задать. Гэта- Чаму я яе баяўся, а потым яна стала маім жыццём? Вы так отпомстили за то, что было в Может вашем быть. детстве. За орехом. Гэта як варыянт. Гэта як варыянт. Може. Але я сапраўды, я вам кажу чыстую правду, я сцэны баяўся. А чаму яны не баяліся? Вы баяліся сцэны ў 4 гады? Боялися. Ну, я боявся. Ти боявся? За Івана Немагодка А забоявся. цукерачку ж хацеў атрымаць ад Деда Мороза? Ну, яна не галоўная ў жыцці. А што галоўнае? Ну, Тады ў той вось- час было. Што галоўнае? Расказаць верш, атрымаць Цукер. падарунак. Падарунок. А у які час вы перестали бояться? Гэта же не скончылася ў 4 гады, Не, гэта я працягвалася. Вось- трошки смелей себе пачаў адчуваць, калі гадаваўся. Уже ў 5 гадоў смелей, у 6 гадоў яшчэ смелей. І ўсё ж таки вершик як-то запамінаецца. Конечно, я рассказывал, ты самое, збирайтеся звяры, магазину бары, обслуговая вавёрка, вельмі ветліва і вёртка. Я уже запамінаў 4 радкі, а тады ж я аднаго не мог запомніць. Яно все развівалася. Спачатку радок, потым 2, потым 3, а потым цэлую байку запомніў. А потім уже сам Дедом Морозом зробився. Ну ты же... Все. Наши дети глядят. Ну так. Конечно. А, Это с бородою такі, сур'ёзні. Давайте все ж таки звернемся яшчэ і да Вось здымку. такая інтрыга. Вось, глядзіце, у мне такі ёсць здымачак. Я думаю, што не кожны у нас жыхар не тое, што Віцебска, а ўвогуле краіны можа такім пахваліцца. Ось, А глядзіце. возьме камеры, да? Глядзіце Камера уважліва. возьме.
Побач там з Юрасем побач? Цвіркам З нашим сьогоднішнім Ален гостем. Делон, сапраўдны Ален Делон. Так Ось- дивно атрымалася, Сяржу. Ось як так атрымалася, І што так, Ален Делон? короче кажучи, Ці ви з Аленом Делоном, ці ён з вами? Ён прийшов, і я такий, а що, можна сфотографуватися? Можна сфотографуватися? Конечно, можна. Я кажу, Ален, пробач, як тебе зовут, і що, хвилиночку, я хочу, ты. І так мені було А де ви з ним Ну, зустрілися? конечно, не у Витебску. На гастролях. А, давайте скажем, Вот глядачу, это что гастрольный альбом Сержу, таким. а коли бы это, например, было у Витебску? Могло бы такое быть? Легенда така. Приехал Делон, Ален Делон, у Витебск, тут Юра Ствирка, и они сфотографовались. Могла быть такая история? Не, не працуе міф. Ну, конечно, глядачу можна сказати правду. Це було у Парижі. Ну, так здарилося. А ось ще у нас фотокартки є. А вось пачакайце, вось жа гэта, я так разумею, з той самай паездкі ў Парыж яшчэ і можна пахваліцца сустрэчы з П'ером Кардэнам. Яшчэ і П'ер Він на мене Карден. довго питався, хто я. Я йому розказував довго і так далі. І потім все ж таки він мені зробив автограф. А, гэта вось яшчэ Ось це аўтограф. Кардена. Крыцей, ну, гэта такая... А приємно зараз успоминати, сидячи у Я думаю, што телевізійній можна студії. гэта аўтограф на аукцыён потым, Разумееце? калі што. Не, ну пакуль же ж это еще нельга. Ну, пакуль. канешне, пакуль Еще што не. живы пакуль. А, Ну, а что вот- там написано? Там же не только... По-французску. Ну, А ну, вы а видите, вы, Іван вы разумее, не, вы не ведаете по-французски? переклад? Ну, зараз дайте я гляну. Хвилинку. Я попрошу передать мне, я нічого Калі не ласка. обяцаю. Ось зараз праз нашого Добре, оператора. добре. І он Вот, це фото. зробить. Давайте почитаем. давайте зараз глянем так. Ага. Гэта ўжо тут Париж, усё зразумела. А Гэта вось, школа а блазнов. вось гляньце, Давно. Школа чорно-белы блазнов. здымачак. Школа блазнов. Я там играл такого блазна. Я там еще и жанчину играл. Ну, на фотоздымку не видать, что я жанчина. Там я Яшчэ і жанчыну. играл жанчину. А Там. тут, А тут, гэта увогуле ось. знакаміты кадр. Вось, Зінаїда гляньце, які. Ігнатовна. Зінаїда Ігнатовна Канапелька. Вось. Напевно, наші дорогі глядачі пам'ятають, що була така таленавіта артистка. Конечно, памятаюць. А хто яшчэ на гэтым здымку? Значит, Людмила Ивановна Писарова, Петрачкова, ну это Зинаида Игнатовна, это я. Такі Зінаїда молоді Ігнатовна ще. так до вас вельмі цёпла. Вельми, она увогуле любила молодых артистов, что и приходили. Все подвозила и казала, «Вот подойди, коли ласка, хто ти такий, дай на тебе погляджу. Їй було Вона так цікаво. знайомилася з молодими. Ну, і ще вельми цікавий був випадок, я вам розкажу. Вона мене запросила в гості, вона тут побач живе з нашої телевізійної студії на Леніна. Каже, Юрочек, прийди до мене, ми там нечто зробимо, ти мені допоможеш. Я прийшов до її. Тільки не спозняйся, у 9 годин. Я прийшов у 9. Мы с ею пробавили час до 6 вечера. И она мне чарочку налила, и есть мне дала, и все говорила мне, рассказывала. Я все думал, коли ж я буду працаваць, что ж я буду робить? А выніку атрымалася. Она хотела поговорить. Ей было цікаво поговорить, и вось мяне молодого взяла, и ёй гэта было цікавей. И я ей сядзеў 9 гадзін слухаў нашу і даражэнькую Зінаіду Ігнатовну. І калі мы Пашанцавала. Так, Сяржук, калі былі на гастролях, я ще договору. Яна каже, Юрочек, іди до мене, ну, нешточка скажу. Я говорю, что такое? Кажу, ну, пробач. Ну, иди мне, опромни мне эту туфлю. Кажу, ой, да не соромися, каже, потім будеш коли-небудь вспоминать, як народний артист помагав обуток ходити. Вот вспоминаю. Вот наша дороженькая Зінаїда Зінаїда Ігнатовна. Ігнатовна. Вельми теплые вспомины. Ну і ось, глядзіце, яшчэ здымачкі у нас А што там? так адразу два. Калі ласка. Што О, ж- ты мне уже што ж- нагадываешь. Што ж гэта за такая Ну, трибуна? я не ведаю, ці І здагадаецца столькі глядач. сцягоў. А вы здагадаліся, За дзе гэта трибунай магло адразу быць? скажам, гэта наш галоўны герой, гэта Юрась Цвірка. Ну, цьмяна там, напэўна, відаць. Відаць трошки? Ну, трошки відаць, але давайте адразу адкрываць наши карты, сакрэты. Дзе Ну, гэта? калі ласка, ну. І як вы туды я трапілі? Скажу, ці, Ну вы ці ўжо скажаце. кажыце. Ну, гэта Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, Нью-Йорк. Пашчасціла там быць. На Нават з хвіліночку. выступам. Вось, і на этой трибуне нават я стаяў, нават нешта казаў. Ну, абутак не здымаў. Абутак не здымаў. І яшчэ там сцяг трымаю, так? Так, мы Вот. показали уже. Так, ёсць- гэта ёсць сцягі здымачак. усіх краін. Я, канешне, з гонарам. Ось,
Патрымалі наш беларускі дзяржаўны сцяг сцяг. патрымаў. Ну і вось самы вялікі такі у нас здымак чорна-белы. Это моя амаль першая такая роля. Першая роля. Больш-менш вялікая. Я там играл такого женишка. Беппа. Гэта бабскія Бабскія плёткі, я бачу, тут напісана. Яна вельмі вялікая, што цікава. Яна не каляровая, а чорна-белая. чорна-белая. А вельмі цікава, калі тэатральны фотаздымак не каляровы, а чорна-белы. У ім ёсць свая душа. О, дзякуй, душа. У нас нават афіша доктара філасофіі, першая і якая ёсць асноўная, яна зроблена ў такім чорна-белым Чорна-белым фармаце. варыянце. І мне гэта вельмі падабаецца, в этом ёсць тэатральнасць. Таму гэта чорна-белае. Іван, ці пераклаў? Что, переклал? Ну, я гушить. Ну вы Ужо ў ведаеце, яго. што тут написано? Вы ведаеце, што тут написано? Прыкладна. Прыкладна. Ну, агуль. Для Юры браво. І я зраблю гэта па-руску, будзе хутчэй. Пожалуйста. Для Юры браво за ваше исполнение роли Ивана. Правильно? Правильно. Вось так. Пьер Карден. За ролю Івана. Так. За ролю Ну, Івана. што раз гэтым І я гэта недоўга быў... пытаўся. Што за роля? Твоя. Што за роля Івана? Это ж наш знакомитый спектакль «Шагал». Мы «Шагал», объехали конечно. полсвета. Роля характерная. І гэтая роля таксама дае спектаклю такую вобразнасць, таму што ў гэтым спектаклі там усё цалкам. Мы ўсе разам. І Шагал, і Белла, і суседка, і вось Іван, і маці. Мы ўсе у адным такім, як сказаць, у такім адным, ну, вобразе. Гэта як Віцебск, гэта як яго жыхары. І мне вельмі прыемна, што я ў гэты патрапіў у спектакль. Зноў жа лёс, зноў жа творчы лёс, зноў жа пашанцавала. Шанец. Таму што так здараецца, што мы, акцёры, не заўсёды можам паўплываць на нешта. І не кожнаму Ну, шанцуе. Нас выбіраюць. Хтосьці Да, так, вось, правильно, хтосьці так можа і будзе, як вы казалі на Так. пачатку кар'еры, знізу так глядзець. Абсалютна. Так? І ведаеце, што і так такое здараецца, бывае. на жаль, што прызвычаешся да ўсяго гэтага і думаеш, ну, можа, так і трэба. Можа, я больш і... Але не будзем так сумаваць. У Не, нас мне сёння пашанцавала. Я і пашанцавала, да Макбета яшчэ як. сыграў. Я сыграў і за двумя зайцамі Голохвоста. Я сыграў і што баліць вялікая роля. Вот і отец Лоренцо я сыграў. Ось і доктор філасофіі там роля. І што мне вельмі прыемна, ролі вялікія, галоўныя. І я так адчуваю, што можа гэты вопыт назапашаны, што я столькі гадоў этой ролі не атрымліваў. Можа і гэта мне дапамагло, што я такі не, як гэта сказаць, не избалованы. Не ранні такі, да? Ну. Не ранні. Што Зорка это ўжо... мне далося не адразу. Можа і добра, што не адразу. Таму што, ведаеце, як бывае, ўсё адразу, а потым што далей. І ты ўжо такі зорны хлопчык. Не, трошкі было гэта пасля Макбета. Крацей яшчэ ёсць жаданне Было. здзіўляцца, да? І магчымасць Цяжка. здзіўляцца. Сяржук, цяжкае пытанне, таму што ўсё ж такі сыграць такую ролю вялікую, я сабе задаваў пытанне, а што далей? Юрась, што далей? Вось ты сыграў, ты яшчэ нешта можаш, у тебе сілы, здароўе. Канешне, ты павінен працаваць, ты мусіш працаваць яшчэ да пенсіі далёка і так далей. Ну, можа, і пенсія тут ні пры чым, але што далей? Ну, конечно, пенсія ж нават у Разумееце, ўзросце зараз для мяне аддаляецца, гэта таму рубіж. Аддаляецца яшчэ далей. не Можа, яшчэ скора будзе. аддаліцца, пакуль это Вось, я вось, яшчэ Юрась буду Браніславович, працаваць. вось гэта такія добрыя словы, да, ўжо... Можа, яшчэ пагаворым? Пагаворым? Але за кадрамі ўжо. Добра, за Часу кадрам. няма, таму што далей, мы вам жадаем Прыходзьце на спектакль. на спектакль, і мы вас віншуем з Далей. юбілеем. Дзякуй. Творчага, галоўнае творчага даўгалецця яшчэ. Здароўя. Здароўя, сілы, вось такога задору, гумару, Ёсць. гучнасці голасу, як ёсць. Бывало, мне кажуць, во горло. Каб усё у вас было добра. Ну, хай сабе. Дзякуй, што прыйшлі, мы вас віншуем яшчэ раз. Дзякуй, што запрасілі І першы раз у гэтай студыі ўвогуле. Вось. Дзякуй, што я дайшоў да вас. Так, і запрашаем яшчэ на спектакль, але нікуды не сыходзьце, заставайцеся з намі. Давайте парадуемся яшчэ з адным чалавекам. Гэта з Александром Карэнманам, і даведаемся, хто ж да яго потрапіў у тэлек. Бисквитный рулет «Мамита» и пирожные «Сноу Макс» с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом.
Друзья, мы сегодня пришли на шахматный турнир узнать, какие все-таки хитрости и подлости присутствуют в шахматном спорте, потому что недаром шахматы назвали спортом, наверняка там есть какие-то интрижки. Понимаете, о чем я? Пойдемте пообщаемся с людьми. Вообще в шахматах подлых ходов и прочее не может быть, потому что шахматисты все джентльмены, все уважают друг друга, и соперник соперника уважает. Но если какой-то нашелся случайно подлый поступок, что он может сделать? Он может часы переключить. Тихонько, да, пока не видит. Да. Может фигуру снять. То есть, надеюсь, о, синица и фигура, оп. Да, узнать, что соперник не увидит. Но это практически невозможно, потому что тут квалифицированные шахматисты, они позицию знают. А то, как я сейчас приведу пример, играл наш первый чемпион по международным шашкам. Кстати, ему недавно исполнилось 85 лет. Это почетный мастер спорта СССР Иван Андреевич Степанов. Он играл с мастером спорта Ефименко с Гродно. Надо 60 ходов сделать за час, грубо говоря. И запись должны вести. А когда соперник не ведет запись, он должен за счет своего времени восстановить. А его соперник взял, специально один ход не написал. Этот посмотрел, верит ему, что ходы сделаны. Тоже это делает ответный ход, падает флажок. Ефименко тогда говорит: судьи, проверяйте количество ходов. Он знал, что одного хода не хватает. Судьи проверяют вместо 60 ходов, 59 ходов. У этого хорошая позиция, но флаг упал, ставится поражение. Но он немножко взбудоражен был Степану, так хотел ему даже часами за такой. Надо делать видеоповтор, разбирать. Я один раз на высоком уже уровне играла, да, и моя соперница сделала выигрывающий ход и так вот плачет, что, мол, ай-яй-яй, там все вот проигрывает, все вот подставила. Там, как в покере, да? Как будто подставила ферзя. Ну, я тоже такая наивная. Вы жалость проявили какую-то? Думаю, ой, я же так обрадовалась, она так думаю, вот она расстроилась, и сделаю ход посторонний. Бац, мне мат. И она потом смеется. Хотя бы не смеялась, да? То есть такие, в общем-то, случаи иногда бывают, да. Нам рассказали, что можно иногда встречать, когда крадут фигуру, но это очень, наверное, Нет, ну очень это на таком нет. любительском Ну, уровне. у меня был еще один тоже смешной случай, я играла тоже там на хорошем уровне, там одна девочка со мной играла, она сделала ход. Только я задумалась, ну, какой план применить. Она бац, опять ходит. Я говорю, послушай, а можно я тоже когда-нибудь пойду? То есть, ну, на полном серьезе. Ну, может, и не надо, там она там сама находит. Если я буду на нее так смотреть, так она будет там все время ходить, так и мать поставить. Классический пример того, о чем мы сказали, хитрости. Это украсть фигуру. Остап Бендер, проигрывая всем подряд, стащил фигуру, но этим приемом значит, можно угодить в ситуацию, что придется спасаться бегством. Тонкости, вы же понимаете, они в каждом виде есть. И чем человек профессиональный, достиг каких-то профессиональных уровней, тем он больше знает эти приемы, и с ним трудно не только соревноваться, но и В принципе, дружить. Да. Вы знаете, мне кажется, я понял, какая самая главная подлость, которую может совершить ваш соперник по шахматам. Пока вы будете думать над очередным ходом, он может увести вашу жену. На сегодня все, времени больше нет. Ось так порадував нас Олександр Каренман. І такі цікаві назирання за життям. Ты гуляешь у шахматы? Ну, час от часу. Ну, гэта быстро адбываецца. 7-8 ходов. Ну, хутка, да. Я не могу так доўга, каб сидзець, да. Каб не рызыкаваць. Каб не рызыкаваць, вось тое, пра што казаў Саша. Ну што, я думаю, што самы час запрасіць зноў-такі прыходзьце ў наш тэатр імя Якуба Коласа, калі хочаце павіншаваць Юрыя Браніславовича з нагоды яго юбілея. Спектакль «Доктор філасофіі» 27 верасня о 19 гадзіне. Мы з вами развітваемся ўжо да панядзелка. На сёння гэта было ўсё. І напрыканцы музычны номер. Нумар, канешне, ужо не першы раз у нашай студыі
прыгажунька, маленькая прыгажунька Ганна Шаўчэнка, салістка ўзорнага вакальнага калектыву «Рознакаляровая планета» гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Вось так, Пакуль. Стяжинкой крочить мои ножки. Зорочка дівчинка крочить по дорожці. Теплый вольный ветер над моей родимой. И другой у свете, знай, немагчыма. Спяваем разом песни звонка. Квітні, квітні, моя сторонка. Я дома только до тебя тулю.